У адзіны дзень бяспекі мерапрыемствы з удзелам у першую чаргу выратавальнікаў праходзілі ў розных арганізацыях і установах раёна. А для ўсіх, хто хацеў пазнаёміцца з работай спецыялізаваных службаў і ўзнавіць або папоўніць свае веды па правілах бяспечных паводзін дома і па-за сценамі жылля, каля гандлёвага цэнтра «Тройка» разгарнулі свае лакацыі спецыялісты Дзяржэнергагазнагляду, дэпартамента аховы, таварыства выратавання на водах, валанцёры Чырвонага крыжа, праваахоўнікі і медыкі. В современном мире бывают ситуации, когда необходимо оказание экстренной медицинской помощи, и время идет не на часы, а на минуты или даже секунды. Такие ситуации, как ДТП, различные травмы, кровотечения, или, допустим, вот ребенок играется с игрушкой, проглотил, подавился. Мы учим проводить сердечно-легочную реанимацию. Также мы обучаем измерение артериального давления, показываем какие-либо клинические ситуации, такие как на манекенах различные раны, кровотечения, обучаем всему. Сёння немагчыма ўявіць жыццядзейнасць людзей хоць у горадзе, хоць у вёсцы, без выкарыстання сучасных тэхналогій. Без электрычнасці і газу не знойдзеш ніводнага дома, але тэхнічны прагрэс мае адваротны бок. Каб не здаралася непатрэбных інцыдэнтаў, спажыўцы тых ці іншых бытавых паслуг не павінны забываць правілы бяспекі пры карыстанні бытавымі прыборамі ці пры выкананні работ. Хочется также посоветовать родителям не оставлять маленьких детей без присмотра с газовым оборудованием, с электрооборудованием. Хочется напомнить деткам не играть в местах прокладки теплосетей, вблизи раскопок теплосетей, не дотрагиваться до оголенных участков теплосетей. І школьнікам і дарослым арганізатары раздавалі буклеты, лістоўкі з цікавай і патрэбнай інфармацыяй, як дзейнічаць у тым ці іншым надзвычайным здарэнні, як правільна выклікаць экстранныя службы. Моладзь не адмаўляла сабе ў жаданні прымерыць амуніцыю розных падраздзяленняў, якія прысутнічалі каля гандлёвага цэнтра «Тройка». Я ездил в этом году, в августе, на сборы в кадетское училище, и там принимал участие в таких конкурсах, как сводно-полевые учения, кроссфит, одевал химзащиту на скорость и должен был скручивать гайки, как это правильно сказать. Получается, у двух рукавов пожарных, спасательных, есть такие гайки соединительные. И мне надо было найти вслепую эти гайки под водой. Сыплет вода, шумно, и мне кричат, куда идти, и я должен их найти. У дзень бяспекі праводзілася і такое мерапрыемства, як масавая эвакуацыя людзей. Тут экзамен трымалі работнікі і адміністрацыя розных устаноў. В едином дне безопасности участвуют все субъекты хозяйствования, независимо от форм собственности. Основная задача и основные цели – это отработка навыков, практической отработки планов эвакуации на случай возникновения пожаров либо других чрезвычайных ситуаций, а также доведение руководителями до своих должностных лиц, до работников предприятий, объектов, до граждан основных требований пожарной безопасности, основных методов и приемов оказания первой помощи, а также правильной эвакуации в случае возникновения чрезвычайной ситуации. А як абараніць сябе ад інфекцый і розных захворванняў, апавядалі ўсім спецыялісты Маладзечанскага занальнага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі. Пачыналі з азоў, вучылі правільна мыць рукі з мылам, давалі кансультацыі па прынцыпах правільнага харчавання і здаровага ладу жыцця, прапановвалі прайсці тэст на ВІЧ, а яшчэ паўдзельнічаць у праекце «Город Маладзечна. Здаровы город». Заключается концепция в том, что проще сохранить и дешевле здоровье человека, чем потом его вылечить. Поэтому, исходя из этого, создается такая среда в городе, которая позволит максимально сохранить здоровье населению города Молодечно. Ну и в дальнейшем она будет продвигаться на крупные населенные пункты Молодеческого района, ну и, соответственно, по республике. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.